З-за неспрыяльнага надвор'я жыхароў Лельчыцкага раёна, якія запісаліся на прыём, выслухалі па аўдыёсувязі. Жанчыну з аграгарадка Стадолічы не задавальняе якасць дарогі. У населеным пункце пражывае некалькі соцень чалавек, а стан дарожнага палатна пакідае жадаць лепшага. Як запэўніў Іван Крупко, у гэтым годзе пытанне будзе вырашана. Ремонт улиц у нас проводится в плановом порядке. В каждом районе составляются определенные планы, очередность ремонта. В том году в Лельчицком районе мы ремонтировали 15 улиц в 7 агрогородках, учитывая, что Лельчицкий район принимал дожинки. В этом году эта работа продолжается в плановом порядке. Работы запланированы в 4 населенных пунктах, в том числе в агрогородке Стадоличи, по улице Трудовой. В этом году будет сделано гравійнае пакрыцце. Яшчэ адно пытанне, што хвалюе жыхароў Стадолічаў – будаўніцтва вадаправода. Іван Крупко адзначыў, што ў бліжэйшы час адпаведныя службы павінны прапрацаваць варыянты рашэнняў і даць адказ.